Беларусы не заўважаюць, каб прама сёння ў краіне адбывалася нешта новае, а вось у якіх рэгіёнах свету адбываюцца вельмі сур'ёзныя рэчы, і ланцужковая рэакцыя абавязкова прывядзе ў Беларусь. Што намячаецца? У эфіры карані праблемаў. Вітаю ў студыі Павла Латушку. Дзякуй, вітаю вас таксама. На сувязі са студыяй Павел Спірын, грамадскі актывіст, блогер, экс-палітвязень. Вітаю вас. Вітаю, сябры. Спадар Павел, рыхтуюцца выбары ў каардынацыйную раду, но я чую галасы знутры краіны, што не цікавіць людзей палітыка. Ці бачыце вы нейкія рэалістычныя сцэнары, што все так перакруціцца і людзі палітычна ўзбудзяцца? Давайте пачнем з толькі што адбыўшыся падзеі ў Венгрыі. Глядзіце, што 16 год фактычна руху да дыктатуры, якую праводзіў Віктор Орбан, нават больш, і ў выніку дэмакратыя аднавілася. Я размаўляў з адным былым прэзідэнтам еўрапейскай краіны, які мне шчыра прызнаўся, што некалькі гадоў да 2020 года, сустракаючы з Лукашэнкам, ён яму адкрыта сказаў: Саша, слухай, колькі ж ты будзеш там пры ўладзе, ты не стаміўся? На што Лукашенко адказаў: так, я стаміўся, але ведаеш, я не магу пакуль адмовіцца ад гэтай улады, пакуль не падрыхтую для перадачы яе свайму сыну. І назваў імя Мікалай. На сённяшні дзень, наколькі я ведаю, некалькі месяцаў таму назад разглядалася крытычная сітуацыя, калі Лукашенко заходзіць у іншы свет. Якім чынам будуць развівацца падзеі ў Беларусі? А як разглядалася, даруйце? Гэта было сцэнара, канфідэнцыйная сустрэча, і там было прынята рашэнне, што, канешне, уладу павінен прыняць Віктор Лукашенко. Лукашенко хоча пабудаваць монархію. Гэта непрымальна для нас, непрымальна, я перакананы, у большасці беларусаў могуць пракаментаваць і аставіць свае, як кажуць, меркаванні, але перакананы, што беларусы хочуць жыць у дэмакратычнай, а не монархічнай дзяржаве, тым больш такой сям'і, як Лукашенко. Але нельга выключаць гэтага сцэнара. Калі Віктор прыходзіць да ўлады, што адбудзецца ў Беларусі? Віктор — гэта той чалавек, які курыраваў спецслужбы і працягвае курыраваць. Ён быў памочнікам, які адказваў у тым ліку за рэпрэсіі. Зразумела, што ён зрабіў шмат злачынстваў, але адначасова гэта кашалёк Лукашэнкі, гэта сямейны кашалёк Лукашэнкі. Гэта той чалавек, які кантралюе тое накрадзенае з беларусаў, ад беларусаў багацце, якое зараз утрымлівае ў Эміратах, а зараз рэлакуюць у Аман. Гэта чалавек, які не мае палітычных амбіцый, але калі так адбудзецца, ён хутчэй за ўсё пойдзе шляхам дамаўляцца. І дамаўляцца з кім? З захадам, каб не рызыкаваць сваімі грашыма. Значыцца, ён павінен будзе пайсці на нейкую лібералізацыю. Канешне, гэта непрымальны на сцэнар, але мы павінны ў галаве пракручваць. Венгрыя яшчэ раз даказала: розныя варункі, розныя умовы, але нічога іншага ў свеце не прыдумана, апрача выбараў. Уявіце сабе, што калі ў нас не будзе прадстаўнічага органа Беларусі, то заўтра у Варшаве, у Берліне, у Страсбургу, у Брусэлі будуць сидзець Гігін, Азаронак, Гайдукевіч. Вам гэта падабаецца? Мне не. Беларусы павінны адказаць на гэтае пытанне. Ці яны сапраўды хочуць змену? Калі яны хочуць змену, то гэта адбываецца праз дэмакратыю, праз інстытуты, якія абраныя намі з вамі. Сёння, калі кажуць, што Коордынацыйная рада — скандалы, што адбываюцца нейкія спрэчкі, гэта нармальна. У кожным парламенце, кожнай дэмакратычнай краіны нават бойкі бываюць, прабачце. Бо калі я чую і чытаю артыкулы пра тое, што вось Коордынацыйная рада не можа рэалізаваць сама сябе, што адбываюць скандалы. Але чаму ніхто не кажа, што Лукашенко публічна 2 гады таму назад паставіў задачу знішчыць Коордынацыйную раду? Былі ўзбуджаны крымінальныя справы ў адносінах усіх 257 кандыдатаў. Канфіскавана ўся маёмасць, да родных прыйшлі. І адбываецца сёння тое самае. Спецслужбы, КДБ, ваенная выведка, Міністэрства ўнутраных спраў выведка. Усе працуюць на тое, каб знішчыць, бо гэта альтэрнатыва. Так давайте адкажам на пытанне. Мы хочам знішчыць наш прадстаўнічы орган таксама, як хоча знішчыць КДБ? Ці мы хочам, каб наш голас быў чутны? Гэта сёння вырашальны момант. Калі гэты парог мы пройдзем, мы умацуем нашы дэмакратычныя сілы. Калі мы гэта страцім, разваліцца ўсё, не будзе кабінета. І Ціханаўская спадзе на вельмі нізкі ўзровень разумення. Спадар Павел, даруйце, калі ласка, все-таки сцэнары, каб это все стало актуальна. Таму што каардынацыйная рада існуе шэраг гадоў, вядзецца дзейнасць там, супраць яе змагаюцца. Адказваю, бо не пішуць пра тое, што робяць. Пішуць толькі пра скандалы. І заўсёды галоўны загаловак ідзе: скандал, скандал, скандал. А хто правакуе гэтыя скандалы? Спецслужбы. Добра, Веремейчыка скралі ў В'етнаме. Гэта хто зрабіў? КДБ Беларусі, якое справакавала бойку. Веремейчык — член Коордынацыйнай рады. Яго арыштоўваюць у В'етнаме. Адразу в'етнамскія спецслужбы
спецслужбы аддаюць КГБ, яго садзяць у самалёт, асуджаюць на 13 гадоў. Гэта так? Вы думаеце, гісторыя Мельніка гэта проста таму, што яна дрэнны чалавек? Да гэта як бы мы не ацэньвалі, калі і што з ёй адбылося. Гэта была задача спецслужбаў зайсці на старшыню карацыйнай рады і праз гэта спрабаваць дэскрэдытаваць, зноў заняцца дэзінфармацыяй, зноў гэта ўпісаць грошы дзеля таго, каб зрабіць вельмі дрэнны імідж карацыйнай рады. Чаму не кажуць пра тое, што, напрыклад, на мінулым тыдні я сустракаўся з камісіяй фінансавага нагляду Польшы, вырашаў пытанне адкрыцця рахункаў на падставе часовага засведчання асобы іншаземца. І гэтае пытанне вырашана. Чаму ніхто не кажа пра тое, што мы дапамаглі, калі вызвалены былі две групы палітзняволеных, я пайшоў да галоўнага каменданта пагранічнай стражы Польшы генерала Беганя дамаўляцца, каб хутка на працягу некалькіх дзён перад святамі, перад Новым годам былі прыняты дакументы ад усіх 83 вызваленых палітзняволеных, каб было ніякага перапынку, каб гэта рабілася хутка. Чаму мы пра такія прыклады не кажам? Чаму не кажам пра працу ў парламенцкай радзе, парламенцкай асамблеі Рады Европы, дзе я як член карацыйнай рады, бо толькі гэта дае мне права быць дэлегатам у парламенцкай асамблеі Рады Европы, ініцыяваў папраўку ў рэзалюцыю, дзе прапісана, што так званае вышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Беларусі нясе адказнасць за акт агрэсіі. І сёння спецтрыбунал адказнасць за агрэсію ўжо будзе мець падставу прыцягнуць Лукашэнку і яго генералу да адказнасці. Давайце казаць пра гэтыя прыклады. Не быў бы я і мои калегі з дэлегацыі ў карацыйнай радзе у парламенцкай асамблеі Рады Европы, ніколі бы мы гэта не дасягнулі. Спадар Павел, даруйце, калі ласка, дзейнасць бурліць вы зараз апісалі. І это толькі частку 1%. Да, дзейнасць бурліць. Ну людзям тыя, што галасаваць у будучым будуць у дэмакратычнай Беларусі, так, у дадзены момант іх не вельмі хвалюе каардынацыйная рада. Прабачце, іх хвалюе адказнасць Лукашэнкі, хвалюе, далі адказ. І хвалюе легалізацыю ў Польшы, хвалюе, каб мы дапамаглі палітзняволеным, хвалюе. Так інстытут гэта вырашае. Прабачце, зараз вельмі дзіўнае пытанне вы ставіце. Я не пра гэта, глядзіце. Людзей не хвалюе. Ну вот такая сітуацыя ў дадзены момант, не думаюць пра гэта. Няма не той момант можа быць, так? Ну то, што ёсць дэпалітызацыя на сённяшні момент. Да, дэпалітызацыя. Што павінна здарыцца? Вось маё пытанне. Каб стала хваляваць. Каб гэтыя карты сыгралі, пра якія вы гаворыце. Якія сцэнары павінны ў Беларусі? Карацыйная рада не рыхтуе рэвалюцыю. Разумееце, у карацыйнай раде няма зброі, няма арміі і войску. Я агулам. Мы кажам пра тое, калі адбываецца транзіт улады ў Беларусі, ён можа мець разны характар. Гэта можа быць каля рэвалюцыйны транзіт. Гэта транзіт звязаны са смерцю Лукашэнкі. Гэта транзіт звязаны з дзеяннямі Расійскай Федэрацыі. Нам трэба мець абраны легітымны інстытут, легітымнасць адбываецца толькі праз галасаванне беларусаў. Нема іншай формы. Ціханаўская з'яўляецца лідарам таму, што яна атрымала мільёны галасоў на выбарах. Карацыйная рада будзе легітымны толькі таму, што да яе прагаласуюць. Кабінет існуе толькі таму, што прызначыла сваім мандатам, маючым мандатам у сваіх руках Ціханаўская, а карацыйная рада правяла пацверджанне кожнаму члену кабінета праз галасаванне. І кожны з нас прайшоў праз гэтае галасаванне. Вось вам атрымліваюцца легітымныя інстытуты. І так глядзяць на наш міжнародныя партнёры. Мне дзіўна, калі міжнародныя партнёры на нас так глядзяць, а мы беларусы кажам, нам гэта не патрэбна. Ну тады давайте згаджацца з тым, што будзем жыць пры Лукашэнкі. Чакаць, пакуль ён здохне, прабачце, да? Чакаць, а пазней думаць, ну добра, здох Лукашенко, што робім далей? Што будзем рабіць далей? Няма інстытутаў, няма нічога. Рэвалюцыю падымем. Ну, будзем верыць у гэта. Спадар Павел Спірын, ну вы чулі зараз наш дыялог, так? Ці надаяце вы такой жа значнасці каардынацыйнай радзе, ці думаеце пра яе? Мне проста цікава вашае меркаванне, я абсолютно не ведаю, якое яно. Конечно, для меня выборы в Координационный совет имеют значение. Если бы моя эффективность в Координационном совете была выше, чем нынешняя, то, конечно же, я бы принял в этих выборах активное участие. В любом случае, и те, кто участвует в этих выборах, и те, кто по разным причинам не смог или не захотел участвовать, но при этом ведет работу на общее благо другими методами, все эти люди – это наш будущий кадровый резерв. Мы возьмем власть, и нам понадобится много специалистов в разных сферах, чтобы совершить первичные меры оперативного характера для перезагрузки государства. Поэтому уже существующие структуры, которые сейчас выдвинулись на выборы, это все будущие работники министерств, комитетов, облисполкомов. Ни одна из выдвинувшихся структур сама по себе сегодня
не обладает достаточным количеством специалистов, чтобы закрыть все государственные должности самостоятельно. Именно поэтому мы и должны объединиться ради народа, который нам в 2020 году доверился. В итоге за каждой организацией автоматически закрепится определенное количество должностей в облсполкомах, министерствах, ведомствах. После революции до проведения выборов в парламент нам надо будет принять неотложные меры оперативного характера, чтобы не допустить остановку деятельности государства, то есть школы, сады, предприятия, милиция, поликлиники должны будут работать в штатном режиме. Поэтому в момент взятия власти мы должны быть едиными, как в 2020 году. Я подчеркиваю, что не претендую на какую-то решающую роль, а являюсь всего лишь одним из лидеров и протягиваю руку всем, кто хочет реальных перемен в стране. И по просьбе своей команды обращаюсь ко всем, кто хочет услышать. Отдельно хочу обратиться к одиночкам, которые по каким-либо причинам пока не примкнули к структурам, но имеют активную позицию, желание в будущем участвовать в общественной жизни. Мы за вами наблюдаем в соцсетях, на Ютубе. То, что вы не сдаетесь, не остается незамеченным. Революция будет завершена, и для каждого из вас найдется место и занятие. Поэтому держитесь активно, никто о вас не забыл. И если я с вами еще не переговорил, это не значит, что о вас не помнят и не смотрят ваши каналы. Уважал вас в 2020 году, и сейчас ничего не поменялось. Именно потому, что я тоже представляю организацию, которая называется Народная партия Республики Беларусь, мы приняли решение двигаться в одном направлении со всеми, кто хочет реальных перемен, а не бумажных преобразований, как в БРСМ или Белой Руси. Мы сменим власть не только в Республике Беларусь, тем россиянам, которые признают Беларусь дружественным, независимым государством, мы поможем совершить революцию и у них. Я не быў гатовы да такой аж размовы, да такога тэмпа. Я шчыра скажу, я жыву на іншай планеце зараз. А вось, паглядзеўшы на ўвесь гэты рыл палітык, на стаўленне захада да Беларусі там і гэтак далей, я па-іншаму мыслю трошки, не быў я гатовы. Спадар Павел, а якім чынам вы што павінна ў Беларусі здарыцца, каб вы задзейнічалі гэтай вот кадравы рэзерв, каб была даведзена да канца рэвалюцыя на манер 20-го года, так што павінна здарыцца? Вот патлумачце, што это павінна быць у Беларусі за сцэнары? Мне просто вельмі цікава. Вы прасядзелі 4,5 гады ў вязніцы, вам накінулі яшчэ 1 год, ламалі там, а вы зараз поўны такога імпэту, верыце ў завяршэнне рэвалюцыі. Ну што это можа такое здарыцца? Вот людзі шчыра, гледачы, я не ўпэўнены, што маюць такі ж імпэт. В местах лишения свободы находится такое же общество, как и на свободе. Там такие же люди. И поскольку мне разрешили общаться со всем лагерем без проблем, то есть меня воспринимали как человека, с которым можно разговаривать и разговаривать доверительно, я увидел, что абсолютное большинство осужденных и сотрудников колоний желает перемен. Они смотрят оппозиционные каналы, в том числе Белсат, Нехта и все другие. И точно так же хотят, чтобы нашлись те лидеры, которые приведут народ к победе. В 2020 году мы совершили некоторые ошибки. Террорист Лукашенко дал своим приближенным карт-бланш на любые действия. А мы народу тогда карт-бланш не дали. А сейчас дадим. Поэтому я и предлагаю обществу, ну, я думаю, как и многие демократические институты, то, что общество на самом деле сейчас желает. Для одной части общества, которую Лукашенко загнал в безвыходную ситуацию, мы предлагаем амнистию, кто примет участие в народной революции. Независимо от статей, то же самое предлагают наши коллеги в Российской Федерации. Мы дадим людям шанс. Мы проведем экономические реформы, как Лукашенко организовал, говоря просто, экономику государства. Он взял сотню олигархов, которых держит за горло и контролирует, и отдал им всю прибыль от бизнеса в Республике Беларусь. Мы уберем эти 100 олигархов и распределим этот же самый доход среди 100 тысяч предпринимателей.
мы дадим людям то, что они хотят. Ну, гучать такія рэчы, вот якія я чуў там у 2020 годзе. Спадар Павел, што мае здарыцца, каб вот это вот, што Павел Спірын кажа, рэалізавалася, што памерці Лукашенко павінен раптоўна, там дэстабілізіравацца Расія, што вот такое можа здарыцца, ці это не рэалістычна прямо зараз, а это там з перспектывай на 5 ці 10 год, я просто не магу разабрацца. Па-першае, хацеў бы падзякаваць Паўлу Спірану за такую матывацыю. Ён бачна, што, як вы слушна адзначылі, нягледзячы на тое, што правёў у засценках рэжыму столькі гадоў, але настолькі матываваны чалавек, і дзякуй вялікі яму за гэта. Што тычыцца таго, што адбываецца ў Беларусі, вы пастаянна звяртаеце да гэтага пытання. Так, сапраўды, сёння беларускае грамадства знаходзіцца, ну, няхай не на самым нізкім, але ўсё ж таки на умоўным нізкай сітуацыі ў кантэксце дэпалітызацыі. Это нормально. Это нормально. І да гэта працаваў рэжым Лукашенко на працягу 30 гадоў. Давайте так, гэтым няма нічога новага. Але з іншага боку, мы разумеем, што ўнутры у беларусаў вось гэтае жаданне пераменаў, яно захавалася. І апошняе сацыялагічнае пытанне, які мы маем у сабе у руках, гаворыць пра тое, што 80% беларусаў выступаюць за змену палітычнай сістэмы ў Беларусі. І Лукашенко гэта разумее, і таму ён працягвае гэтай рэпрэсіі. Як прывесці да гэтых змен? Тут мы, конечно, з Павлом можам разыходзіцца ў сцэнарах. Наш падыход аб'яднанага пераходнага кабінета заключаецца ў тым, каб дамагацца правядзення круглага стола. І досвед гістарычны пацвярджае, што гэта можа быць рэалістычным сцэнаром. Такія круглыя столы адбываліся і ў ГДР, адбываліся і ў Партугаліі, адбываліся ў Іспаніі, ну, у розныя варыяцыях, але найбольшым, найлепшым прыкладам нам падаецца гэта сцэнар Польшчы, круглага стола. Тады адбыліся размовы з номенклатурай, якая ўсё ж такі ў нейкі момант зразумела, што важна захаваць дзяржаву, важна, яны таксама разлічвалі на тое, каб захаваць уладу, і пайшла на камунікацыю з прадстаўнікамі грамадства, большасці грамадства, тое, што мы маем на сённяшні дзень. Так вось мы прапаноўваем інстытут транзіта круглага стола. Лукашенко не будзе маладзейшым. Яго чалавечы рэсурс зменшаецца, яго фізічныя здольнасці памяншаюцца. Ён больш і больш робіць памылак. Сітуацыя эканамічная напружваецца. Экспорт у Еўрапейскі Саюз абнуляецца. У Украіну ён ужо з'яўляецца нулевы. Праблемы будуць толькі нарастаць. І мы павінны скамунікаваць з номенклатурай вакол Лукашэнкі, што для нас галоўным з'яўляецца першае — незалежнасць, дзяржаўнасць, а праз гэта ўжо рухацца да дэмакратычных пераменаў у Беларусь. Хтосьці скажа, гэта нерэальна сёння, і я пагаджуся, але это не факт, што не будзе нерэальным заўтра. І ў выніку, я перакананы ў гэтым на 100%, мы будзем вымушаны сесці за гэты круглы стол. І вось пытанне, хто сядзе за гэты стол? Павел Спірын, вы як журналіст, Павел Атушка, ці хто? Не, павінны сесці інстытуты, абраныя інстытуты. І тут Паўла, дзякую яму за тое, што не адмаўляе важнасці выбараў, але я запрашаю удзельнічаць у выбарах. Бо лагічна, калі Гайдукевіча прызначылі дэпутатам, а умоўнага дэлегата Коаліцыйнай рады за яго прагаласавала нават 2000 чалавек, то ён мае больш рэалістычны мандат, дэмакратычны мандат. І ён будзе сядзець за гэтым столом. За гэтым столом можа сядзець, конечно же, Ціхановская, аб'яднаны пераходны кабінет. Іншыя палітыкі няхай вырашаюць, якім чынам яны будуць трапляць за гэты круглы стол. Бо яны не хочуць удзельнічаць у верыфікацыі палітычнай. Ніводны палітык не мае права казаць ад імя народа. Ніводны палітык не мае права казаць ад беларусаў. Ён мае права казаць толькі ад імя сваіх выбаршчыкаў. Сёння я з вами размаўляю, бо за мяне прагаласавала 2400 чалавек. І я ад іх імя кажу тое, што думаю, бо я гэтую праграму ім прапанаваў, яны пацвердзілі. І дзякую ім за тое, што яны далі мне гэтае права. У мяне да вас тады вельмі важнае пытанне. Я перакананы, што вятры мяняюцца, у тым ліку пад ціскам геапалітычных фактараў, што якраз такі у Беларусі ўнутры краіны, у номенклатуры, вы ж таксама выхадзец адтуль. Ну ёсць там людзі, для якіх незалежнасць важна. Хто не хоча вайны, хто разумее, што мяняецца сітуацыя. Александр Лукашенко пажылы чалавек. І там ёсць нюансы са здароўем. Все разумеюць, што гэтыя змены будуць. І ёсць рызыка, што краіну можам страціць. Рэальна можам страціць краіну. Альбо яна можа настолькі саслабець, што не стане яе потым натуральным чынам. Я перакананы, што унутры краіны ёсць людзі, якія бы селі, ну не за круглы стол, каб ужо там перамовы канкрэтныя праводзяць, але прынамсі вось тут правесці нейкі дыялог для пачатку пагаварыць на ўзроўні
там палітолагі, якія там знаходзяцца. Не, Я трэба не размаўляць з палітыкам. Глядзіце, Церцель атрымаў месседж, і памятаем, перад Новым годам Церцель нават даў нам адказ. Ён быў на дакладзе ў Лукашенка, дзе публічна пазней адрэгаваў на сваю прэс-канферэнцыю ў КДБ. І ён сказаў, што там нам прапаноўваюць гэты збеглы. Яны нам прапаноўваюць круглы стол. Ён менавіта так прамовіў. Не, яны нам прапаноўваюць Майдан. І вось якраз такі мы не прапаноўваем Майдан, бо з усёй павагай гэта была рэвалюцыя. На сённяшні дзень, калі мы аб'явім рэвалюцыю ў Беларусі, у Беларусі будуць рускія войскі. Бо Лукашенко падпісаў самую ідыятычную дамову з Расійскай Федэрацыяй 6 снежня 2024 года. Артыкул 5, і гэта сімвалічна, як артыкул 5 у НАТО, дазваляе расійскай арміі увесці войскі на тэрыторыю Беларусі, калі ў Беларусі адбываюцца пратэсты. Разумееце? Вось таму нам на сённяшні дзень нельга ў гэтай сітуацыі, у гэтым стане Расійскай Федэрацыі даводзіць да рэвалюцыі. Таму дамоўленасць унутры пад ціскам, бо яны не пойдуць на размовы, і Лукашенко сёння не пойдзе, я разумею. Але калі ён будзе больш старым, зноў жа такі будуць мяняцца геапалітычныя варункі, а калі яго не будзе, то напэўна нам трэба будзе сесці і дамовіцца, бо грамадства будзе патрабаваць зменаў. Грамадства дае гэты імпульс сёння, і яно будзе павялічваць гэты імпульс. Дэмакратыя не раз даказвала, што гэты дух ён заўсёды прарываецца, ён выйдзе звонку, і яны номенклатурныя. Я ж ведаю і прэм'ера Турчына, і Снапкова, і Ражынкова, і кіраўніка адміністрацыі Крутога. Я ведаю іх асабіста. Канешне, сёння яны запалоханы, яны баяцца, яны слова не скажуць, але прыйдзе час без Лукашэнкі, яны будуць гатовы размаўляць. Давайце рыхтавацца да гэтага. Вось давайце, але мы павінны быць моцнымі. Калі мы не моцныя, то з намі ніхто размаўляць не будзе. Галасуйце на выбарах у Верховную Раду, падтрымлівайце дэмакратычны рух, растварайце партыі, як вось Павел Спірын кажа, стварайце, рабіце гэта. Мы павінны паказваць сваю сілу. Калі за нас прагаласуе 100 чалавек, ну, конечно, якая мы сіла? А з кім бы вы селі сёння? Калі З б была кім такая заўгодна. магчымасць? З кім заўгодна. От нават палітолагі, якія там Не, знаходзяцца. палітолагаў няма сэнсу. З кім? Добра, вы ж гаворыце, з кім заўгодна. З Дзермантам садзіцца? Не, той, хто вырашае сёння функцыянальна, кіруе ўлады, кіруе краіны. Функцыянальна. Па што мне з Дзермантам размаўляць? Ну, нават Гігіном, па што з імі размаўляць? Гэта не тыя людзі, якія вырашаюць. Вырашаюць міністры. Дарэчы, вельмі цікава, чаму Турчыну прызначылі кіраўніком апарата Вакульчыка, старшыню КДБ? Бо ён разумее рызыкі Лукашенка таго, што ўрад рэальна мае функцыянальныя інструменты кіравання дзяржавай. Так, сёння пабудавана сістэма так, як былы член урада, амбасадар, я скажу, што усе даручэнні ідуць з адміністрацыі прэзідэнта, але ў выніку нейкай крытычнай сітуацыі ўрад можа самастойна кіраваць дзяржавай. Таму Вакульчык гэта вушы і вочы Лукашэнкі сёння. Ён кантралюе, каб урад не пайшоў нейкі бок. А ўрад трэба размаўляць з урадам, з кіраўнікамі абласцей. Спадар Павел Спірын, а вы б селі ў межах дыялогавай пляцоўкі для пачатку проста пагаварыць? Ну, я не просто ведаю. паговорыць. З блогерамі, там, з Беларусі, так, якія іншую пазіцыю займаюць. Я не ведаю, нейкія там палітолагі, сацыёлагі, там, нейкія грамадскія дзеячы, якія там. От вы, калі б была такая магчымасць, вы б селі з імі канструктыўна размаўляць ці не? Вы имеете в виду тех, которые поддерживают гражданина Лукашенко? Там розныя ёсць пазіцыі, да? Некаторыя падтрымліваюць, баяцца, што калі яго сёння не стане, то Расія нас з'есть. Вот з гэтых прычын. Хтосьці цэніць, што вайны не стала ў Беларусі. Дасягненне, по-мойму, дасягненне. Калі б мне ў 22-м годзе сказалі, што атрымаецца абмінуць, будучы ў 26-м і працягваецца вайна, я б гэтаму здзівіўся. Ну вось ёсць людзі вот з такіх матываў, з такіх перакананняў вот падтрымліваюць сёння Александра Лукашэнку. Розныя ёсць людзі там унутры краіны. Вы б сели гаварыць з імі, дыскутаваць цывілізавана? Садиться за стол переговоров можно только с людьми, которые за что-то отвечают и что-то решают. На данный момент в Республике Беларусь Российской Федерации я не вижу, пока не вижу, может быть, эти люди появятся, с кем можно садиться и разговаривать о серьезных вещах, и которые могут хоть что-то гарантировать. Данные чиновники на данный момент, они не отвечают за свои слова в силу отсутствия полномочий, запуганности. Да они тряпки, размазня, они ничего не смогут решить для народа. С них смеются в Беларуси. Вот, поэтому как можно с ними садиться за стол переговоров? Ну, если в будущем появятся серьезные люди уровня министров, которые захотят участвовать в диалоге,
и будут понимать свою ответственность за Республику Беларусь, поскольку мы будем проводить революцию не только в Беларуси, а и в России, но и за Российскую Федерацию, то с такими людьми мы сядем и будем разговаривать о дальнейшей судьбе наших независимых государств. Ёсць іншыя меркаванні, ёсць такі эстонскі аналітык, гісторык Арне Віедла. Ягонае меркаванне, што змены ў Беларусі так ці інакш незваротныя, што не стане Пуціна, не стане Лукашэнкі, што будуць вялікія сур'ёзныя змены ў Беларусі, перспектывы сур'ёзныя, і што у Пуціна няма сілаў, каб, скажам, скарыстаць Беларусь як вайсковы плацдарм, што вайны таксама не будзе. Увага. Все кончилось в России. Все. Вот такая ситуация. А вы говорите, что он куда-то пойдет. Он никуда не может пойти, потому что ничего нет. А что же тогда есть? Ну, вот это другое дело. Что есть спецслужбы, есть гибридная война, есть болтовня. Но вот они болтают. Сам Россия себя уничтожает геополитической силой. Поэтому это крайне выгодно большим игрокам. Поэтому вот судьба Лукашенко, конечно, решена. Он не нужен никому. И могут его, конечно, отправить через какое-то время. Даже дружба с Трампом не поможет. Потому что просто все, биологический ресурс на исходе. Поэтому все изменится, на волшебной палочке все изменится. Конечно, и ситуация, конечно, меняется, в том числе и отношения партнеров из Западной Европы, из Европейского Союза, и с Соединенными Штатами. Все это меняется сразу. Это национальных интересов Республики Беларусь. Арне Віедла яшчэ казаў пра такі сцэнар, што Масква папросіць Беларусь, да гэтага дойдзе, каб Беларусь увайшла ў еўразвяз. Вот да такога дойдзе. Верыце ў такія сцэнарыі? Ну, па-першае, Пуцін нанёс стратэгічную фактычна паразу інтарэсам Расійскай Федэрацыі, самой Расійскай Федэрацыі, распачаўшы агрэсію супраць Украіны. Гэта знішчае Расію, і гэта вынішае яе эканамічна, і яе ўплыў у свеце значна паменшыўся, і гэта будзе толькі нарошчвацца. У гэтым я перакананы. З другога боку, ад імперыі чакаць, што яны адмовяцца ад сваіх амбіцый, было бы вельмі ілюзій. Пакуль Пуцін будзе пры ўладзе, ён не адмовіцца ад гэтых амбіцый. Ці Расія папросіць, ці прапануе Беларусі уступіць у Еўрапейскі Саюз, я разглядаю гэта хутчэй як такі анекдатычную сітуацыю, толькі можа пры адной умове, калі сама Расія уступіць у Еўрапейскі Саюз. Вось тады яна можа прапанаваць і Беларусі стаць членам Еўрапейскага Саюза. Лукашенко, конечно, зрабіў велічэзную памылку. Ён вырашыў залагодзіць звера, але залагоджваючы звера, ён адмовіўся ад нацыянальных інтарэсаў Беларусі. І гэта стварыла тую крытычную сітуацыю, калі сённяшні дзень мы маем вялікую рызыку страціць нашу незалежнасць. Дадаў ён да гэтага яшчэ і тое, што каб захаваць хаця бы парэшткі сваёй улады, ён пачаў прадаваць нашы нацыянальныя інтарэсы. Ну, паглядзіце, знешняя палітыка, я ўжо скажу як дыпламат, галасуюць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый так, як галасавала БССР у часы СССР. Я размаўляў з сталейшымі дыпламатамі, яшчэ маладым дыпламатам, як гэта выглядала. Дэлегацыя ехала на перамовы, і ў Маскве прымалася рашэнне. Усе іншыя падымалі рукі. Так галасуе сённяшняя Беларусь, і МЗС Рыжынкова на чале. Нема самастойнай палітыкі, вайсковая палітыка. Давайте адкажам себе на пытанне, ці адпавядае нацыянальным, дзяржаўным інтарэсам Беларусі, беларускаму народу падтрыманне агрэсіі супраць Украіны? Адказ адназначны. Ну не, бо з Украіны у нас ніколі не было праблем. Гэта інтарэс Расійскай Федэрацыі. Ці адпавядае інтарэсам дзяржавы Беларусь, беларускага народу гібридная агрэсія супраць суседзяў? Польшчы, Літвы, Латвіі. Занды гэтыя, мігранты, акты дыверсіі, сабатажа на тэрыторыі суседніх краін? Не адпавядае. Чым інтарэсам гэта адпавядае? Расійская Федэрацыя. І гэта значыць, што ён перадаў ваенную палітыку ў інтарэсах Расіі. І звяртаю зноў да дамовы 2024 года, артыкул 5. Ён і там аддаў інтарэсы ў расійскія рукі. Там же ж больш комплексны дакумент. Там і ядравая зброя, там і гэтыя арэшнікі, і сумесная сістэма супрацьпаветранай абароны, і сумесная ваенная дактрына, якая была падпісана некалькі тыдняў перад паўнамаштабным уварваннем. Ён прадаў вайсковую палітыку Расійскай Федэрацыі. Агульнае камандаванне ў нас уже
ўжо ёсць. Агульнае камандаванне, думаеце, агульнае камандаванне гэта азначае, што ныраюцца з Мінскам, яны прымаюць рашэнне ў Маскве. Унутраная палітыка залежыць ад Расіі, бо яна фінансуе рэжым Лукашэнкі. Уявіце сабе, Расія перастае даваць газ, дарэчы, да гэтага часу пагаднення па газу, наколькі я веду, не падпісана. Перастае даваць газ па зніжках, і што Лукашенко робіць? Нафту будзе прадаваць па световых цэнах. Так што ён, на жаль, стварыў гэтую ўсю сітуацыю. Што тычыцца перспектываў, конечно, той момант, калі будзе нашым момантам, калі Расія будзе знаходзіцца у слабым становішчы. І вось да гэтага мы павінны рыхтавацца. І мы не маем права сёння дэпалітызаваць грамадства. Давайце захоўваць у іх веру, жаданне, падтрымліваем інстытуты, падтрымліваем палітычныя ініцыятывы. Гэта ўсё вельмі важна, бо адваротнага хоча Лукашенко знішчыць это ўсё. Калі мы будзем на нейкім прымальнай ступені палітызацыі, то ад гэтага ступені мы пазней зможам адбіцца і падняцца вышэй у той момант, калі будзе вырашальны. Вайна ў Іране. Так, спрабуе Трамп даціснуць іранцаў. Дарэчы, чытаюцца наступныя там сур'ёзныя буйныя канфлікты там, напэўна, ў Ціхаакіянскім рэгіёне. З самых розных прычын, таму што у Тайвані палова вытворчасці сусветнай гэтых паўправаднікоў мікрачыпаў. Амерыканцы да сябе ў сябе спрабуюць арганізаваць вытворчасць, ну это там 29-30 год. І вось у Кітая, калі б яны нешта прадпрынялі супраць Тайваня, такі вельмі сур'ёзны важалі, які дапамог ім там патэнцыйна ў свеце дамінаваць. Вот з усіх гэтых міжнародных падзеяў, якія адбываюцца, на што мы павінны звяртаць увагу, чым это можа скончыцца для Беларусі? Што тычыцца сітуацыі ўвогуле ў свеце, мы наглядаем з вами дыктатарапад. Ну паглядзіце, Асад, пасля Асада Мадура адбылася гісторыя, Хаменеі гісторыя. Зараз мы бачым Орбан, да, ну можа не класічны дыктатар, і той чалавек, які ішоў шляхам пабудовы аўтакратычнай такой дзяржавы, да, у нейкім замашкамі, да, гэта да гэтага ўсё шло. Таму гэта прыклады, калі Лукашенко губляе сваіх сяброў. І гэта паказвае, што кола дыктатараў звужаецца. І ў Лукашенка ад гэтага псуюцца нервы. Вельмі моцна псуецца настрой. Ён псіхуе, ён разумее, што крытычная маса нарастае. Ён зараз павінен даць адказ усім. Ён павінен Пуціну ісці на канстытуцыйны акт і прымаць, напрыклад, канстытуцыйны акт як ужо перспектыву аб'яднання ў адну дзяржаву. Ён не дурань, ён разумее, што гэта чырвоная лінія, ён не хоча гэта зрабіць. Ён павінен Еўрапейскаму Саюзу спыніць рэпрэсіі, аднавіць дзейнасць палітычных партый, каб узнавіць экспорт у Еўрапейскі Саюз. Ён павінен Украіне, ён павінен перастаць падтрымліваць агрэсію, інакш Украіна таксама будзе стаяць супраць яго. Амерыканцам павінен вызваліць усіх палітзняволеных, праўда? Амерыканцы паставілі ўмовы даволі дакладныя. Я сустракаўся недавно з амерыканскімі дыпламатамі да канца года і спынення рэпрэсій. Ён усім павінны, ён, прабачце, у раскарачцы. Да? Зразумела, тое, што адбылося ў Іране, сёння не спрыяе нам на час нашай размовы, бо гэта павышэнне коштаў нафты, гэта дадатковыя сродкі ў Расійскую Федэрацыю, гэта павелічэнне рынку Расійскай Федэрацыі, які з'яўляецца галоўным рынкам для Лукашэнкі, але гэта яго не ўратуе, бо там канкурэнцыя. Паглядзіце, кітайцы, кітайская прамысловасць, прадукцыя ўваходзіць на расійскі рынок, і наша прамысловасць не вытрымлівае гэтай канкурэнцыі. Мы ідзем семімільнымі крокамі ў тэхналагічны, я ведаю, тупік. Просто тэхналагічны тупік. І гэта эліты. І Коля Снапкоў, першы віцэ-прэм'ер, прабачце, я скажу, ведаю яго на ты. І Турчын абсалютна гэта разумеюць. І міністр эканомікі, і міністр фінансаў. Чаму ён Сільвестрава назначыў у Расійскую Федэрацыю? Каб дамовіцца на новыя крэдыты і каб адкласці крэдыты выплаты Расійскай Федэрацыі. Ён нават у амерыканцаў уже прасіў $2 мільярды. Амерыканцы, правда, сказалі не. Сітуацыя, ён сам прызнаўся, крызісная. У экономицы кризисная, и она будет только нарастать. Мы используем против Путина и Лукашенко их же оружие, а именно договор о создании союзного государства. В статье 6 этого договора четко закреплено, что каждый участник, то есть Беларусь и Россия, полностью сохраняют суверенитет, независимость, территориальную целостность. Еще более интересна эта статья 18 этого договора, которую мы прямо используем в борьбе. Государства-участники союзного государства в соответствии с пунктом 15 этого договора обязаны вместе бороться с терроризмом, коррупцией, распространением наркотиков и другими видами преступления.
На данный момент граждане Путин и Лукашенко захватили государственную власть. Они являются террористами, а с террористами во всем мире разговор очень короткий. Мы уже подготовили на основании законодательства Республики Беларусь и Российской Федерации приговоры. Когда они будут утверждены нашими областными комитетами, мы их озвучим. А далее, в соответствии с законодательством, начнется приведение данных приговоров в исполнение. Я хочу особо подчеркнуть, что в статье 32 Конституции Российской Федерации прямо предусмотрено, что граждане Российской Федерации имеют полное и законное право участвовать в отправлении правосудия, то есть в том числе и становиться судьями. У сённяшняй праграме вы часта ўзгадвалі Расею. Дарэчы, зараз такі вось тренд, што вот з Расеі там хочуць пераязджаць у Беларусь на пастаяннае месца жыхарства, бо ў Беларусі Інстаграм, Телеграм, Ютуб працуюць і гэтак далей. Кажуць, там ужо сотні тысяч людзей вот так вот перамясціліся ці збіраюцца перамясціцца. Спадар Павел, ну вот, а якое ўвогуле ваша стаўленне да Расеі, мне хочацца даведацца, да беларускай мовы? Калі вот адбудзецца рэвалюцыя, пра якую вы кажаце, якія ў нас павінныя быць адносіны з Расеяй? Мы павінны ад гэтага ўсяго дыстанцыянавацца, каб беды не наклікаць, і бегчы ў еўразвязцы, як это павінна быць? Для мяне проста таямніца, якая ў вас пазіцыя? Я вельмі добра стаўлюся да беларускай мовы. Гэта наша матчына мова, а Беларусь гэта наша радзіма. А что касается Российской Федерации, почему я так часто упоминаю именно Российскую Федерацию? Потому что я ясно и трезво осознаю, как в программе уже подчеркнулось, путинцы не дадут навести в Беларуси порядок. Они у себя не могут порядок навести, довели страну до войны, и тем более нам они не помогут. Поэтому, чтобы у Беларуси был шанс быть независимым государством, мы должны помочь адекватным россиянам, правильным, совершить революцию. Есть путинцы, а есть Россия Шевчука, Макаревича, Нагиева и других людей, которых уважают и в Украине. И что касается Республики Беларусь, я хочу подчеркнуть, что моя задача, чтобы комфортно жилось в Республике Беларусь большинству граждан, а для этого нам необходим политический нейтралитет. Объясню, что я вкладываю в это понятие. Дело в том, что, находясь в колонии, как я уже подчеркивал, колония – это копия, мини-копия стопроцентное государства. Я обратил внимание, что существует 3 примерно одинаковых группы граждан. Первое – они выступают за Украину, за более тесные контакты с Европой. Вторая часть – это тоже 1/3 примерно. Точно так же выступает за более тесные связи с Российской Федерацией. И третья – это большая группа, которая нейтральна. Она присоединится к тем, кто победит в итоге. Суть в том, что какая бы из этих основных 2 групп не победила, другая группа будет в очень жесткой оппозиции, вплоть до применения оружия, то есть будет взаимная ненависть. Нам надо сохранить в этом плане, по крайней мере, на ближайшие десятилетия нейтралитет. А там мы уже определимся, как вести себя дальше. Потому что иначе, кто бы ни победил, огромная часть населения, которая проиграет так или иначе, будет испытывать ненависть. А ненависть такого рода всегда ведет к гражданской войне, которая нам не нужна. А про які ви говорите нейтралітет геапалітичний? То бок у сенсі геапалітичного вибору на захід ці там на усход? Так, временно мы должны сохранить политический нейтралитет, потому что иначе, как я уже пояснил свою позицию, огромная часть населения, которая проиграет, она будет испытывать ненависть, а это гражданская война. Ну, бачце, шановныя гледачы, якія вот у нас увогуле з'яўляюцца палітыкі. Спадар Павел Спірин гатовы ўвогуле стаць альгердам, вярнуцца ў 1385 год, каб дапамагчы ў Маскве навесці парадак і далучыць дзіду да сценаў Крамля. Интересы Республики Беларусь я ставлю прежде всего. И я хочу помочь гражданам России навести порядок в их стране, в первую очередь для того, чтобы в Беларуси был порядок, чтобы Беларусь осталась независимым государством, и чтобы мы могли сохранить свою культуру и не раствориться в общем мире. Исключительно поэтому.
Шановні глядачі, ось така няпроста у нас атрымалася размова, ведаеце? Зазірнуўшы ў гісторыю, прыгадваецца канец 80-х гадоў, калі просто многае змянілася для ўсіх краін сацлагера, так? У тым ліку змены ў Нямецчыне. Усё адно пад ціскам геапалітычных абставінаў, што вось гэты дыктатарапад. Вам не падаецца, што сёння мы назіраем новы акт, і наступныя змены будуць ужо ў Беларусі? Мне цікавае вашае меркаванне, чакаю вашых каментароў. Дзякую гасцям за ўдзел у этой праграме. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы.